Добрый день! Мы починаем вывучение нового раздела «Клопот про тих, кто навокал». Як ты разумеешь гэты сказ? Натисни на паузу и поразважай. Мы повинны бережливо относиться до природы, клопотиться про живёльный и рослинный свет. Иван Муравейко писал: «Не прогоняйте кошек и собак, колены пришли до вас у гости, яны у кожной хати, добрый знак, яны приносят радостное штости». Усе творы гэтага раздела будуць вучыць нас шанаваць і берагчы ўсё роднае, жывое. Ты пазнаёмішся з апавяданнямі Фамы Рамашкі «Пацеркі на снезе» і Васіля Хомчынкі «Венікі». Будзеш вучыцца правільна, асэнсавана чытаць уголас цэлымі словамі, даваць ацэнку ўчынкам персанажаў твора. Перед чытаннем апавядання Фамы Антонавіча Рамашкі «Пацеркі на снезе» звярні увагу на словы. Пацеркі на рускай мове – бусы. Тузануў лейцы, пацянуў вожжы. Дзіва – чудо. Кішэня – карман. Кажух – верхняе зімовае адзенне. Карабок ад запалак, на рускай мове – карабок ад спічак. Сенцы – коридор перед жилой частью дома. Завіруха – метель. Послухай уважливо апавяданне Фамы Рамашкі «Пацеркі на снезе» и подумай, про якія пацеркі ідзе размова. «Пацеркі на снезе» Фома Рамашка. Дядуля тузануў лейцы. Конь спыніўся. «Сядай, унучка, поедем по сена». Стажок стаяў за вёскай, на узлессі. Любачка згадала, як улетку тут красавалі кветкі. Гойдалася на ветрыку высокая трава, а цяпер усё наўкола засыпана снегам. Стажок бы вялікая снежная шапка. Дзядуля скінуў са стажка снег, узяў у рукі вілы. Неўзабаве ўсё сена ляжала на санях. Прыемна пахла сушанай травой. «Ну вось, унучка, паехалі дадому», – сказаў дзядуля і ўзяў у рукі лейцы. «Пачакай!» ускликнула Любочка. На бялюткім снезе дзяўчынка заўважыла чырвоныя кропелькі, нібы маміны пацеркі. Якое дзіва! «Божыя кароўкі ў стажку перазімавалі», сказаў дзядуля. «А цяпер могуць загінуць». Шкада стала іх Любачцы. Улетку яна часта брала божых каровак на далоньку і пыталася: «Ці дождж, ці сонца? Калі дождж, сядзі! Калі сонейка, ляці! Што ж рабіць?» Дастаў дзядуля з кішэні кажуха карабок ад запалак. Любачка паклала ў яго сухія лісточкі і давай хутчэй збіраць божых каровак. На дварэ гуляюць завірухі, а божыя кароўкі спакойна спяць у карабочку. Прыйдзе вясна, вынесе Любачка карабок з сенцаў і выпусціць іх, і зноў яны будуць прадказваць дзяўчынцы надвор'я. Такую цікавую гісторыю расказаў Фома Рамашка. Пра якія пацеркі ідзе размова ў гэтым апавяданні? Націсні на паузу і ўспомні. У гэтым апавяданні ідзе размова пра звычайных божых каровак. Разгарні падручнік на старонцы 30. Уважліва прачытай апавяданне Фамы Рамашкі «Пацеркі на снезе». У час самастойнай работы націсні на паузу. Адкажы на першае, другое і трэцяе пытанні пасля тэксту. У час самастойнай работы націсні на паузу. Правер сябе. Прачытай адказы на пытанні. Націсні на паузу. Якую заклічку успомніла Любачка, калі ўбачыла божых каровак? Націсні на паузу і ўспомні. Правер сябе. Калі Любачка ўбачыла божых каровак, яна ўспомніла заклічку. Ці дождж, ці сонца. Калі дождж, сядзі. Калі сонейка, ляці. Аказваецца, божыя кароўкі могуць прадказваць надвор'е. Зазірні ў чароўную скарбонку на старонцы 32 і прычытай народныя прыкметы, замяняючы малюнкі словамі.
У час самастойнага чытання націсні на паузу. Прачытай загаловак апавядання Васіля Хомчанкі. Разгледзь малюнак. Націсні на паузу і падумай, што здарылася зімой. Перед чытаннем апавядання паслухай, што абазначаюць выдзеленыя словы. Лазня – на рускай мове баня. Гурбы – снегавыя намёты. Пуня – будыніна для захоўвання сена. На старонцы 33 прачытай апавяданне Васіля Хомчанкі «Венікі». У час самастойнай работы націсні на паузу. Што здарылася зімой? Ці супала твоя думка з тым, што расказаў аўтар? Адкажы на першае, другое, трэцяе і чацвёртае пытанні пасля тэксту. У час самастойнай работы націсні на паузу. Правер, ці так ты адказаў на першае і другое пытанні. У час праверкі націсні на паузу. Правер, ці так ты адказаў на трэцяе і чацвёртае пытанні. У час праверкі націсні на паузу. Мы прачыталі апавяданні Фамы Рамашкі «Пацеркі на снезе» і Васіля Хомчанкі «Венікі». Героямі гэтых твораў былі Любачка і Петя. Параўнай іх адносіны да прыроды, націсні на паузу і паразважай. І Любачка, і Петя дапамагалі жывёлам зімой, бо яны любяць прыроду і навакольны свет. Прырода вакол нас – вялікае багацце, якое трэба берагчы. І гэта зусім не цяжка, калі добры, чулы, назіральны чалавек бачыць, чым ён можа дапамагчы звярам і птушкам, насякомым і іншым прадстаўнікам жывёльнага свету. Давайце будзем берагчы і шанаваць прыроду. Поспехаў табе!